Местечко Дубровна, Дубровинский район, Витебская область, Республика Беларусь. Належала Дубровна сапегам аж до 1772 году. А пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай, калі Дубровна выйшло ў склад Расійскай імперіі, то Екатерина II падаравала гэтае мястэчка свайму фаварыту, графу Пацёмкіну. І вось Пацёмкін, прыехаўшы сюды, пабачыў, што тут народ жыве такі добрасумленны, шчыры, працавіты, і вырашыў, заснаваць тут некалькі мануфактур. Адна з першых яго мануфактур, гэта была суконная мануфактура. Знаходзілася недзе вось тут яна, у гэтым месцы. Дарэчы, панства, вось гэты будынак, гэта таксама калісьці была суконная фабрыка. Праўда, пабудаваны гэты будынак быў не пры Пацёмкіне, а ў 1809 годзе. Жыў тут Любамірскі разам са сваёю дачкою Клементінай, якую вельмі любіў і балаваў. І вось неяк аднойчы Ксаверія выклікалі ў Петербург там па нейкіх справах. І ён паклікаў да сябе свайго ўпраўляючага і сказаў, што ён з'язджае, а тут застаецца за гаспадыня ягоная дачка Клементіна, і каб той яе ва ўсім слухаўся і рабіў усё, што яна яму загадае. І вось толькі як бацька за парог, то Клементіна адразу ж заслала ўсіх ганцоў да сяброў сваіх і заладзіла тут такую вечарынку. І вось да яе сюды ў палац, на дыскатэку сабралася вельмі шмат народу. І быў сярод іх адзін небагаты, але вельмі прыгожы шляхціч, а звалі яго Пятро Кроер. Букеты пышных роз, ни тюльпаны и ни лилии. Протянул мне ровно ты очень скромные цветы, но они такие милые. І вось наш зямляк Адам Кіркор у кнізе «Жывапісная Расія» гэты выпадак апісвае вось так, што маладыя людзі на вечары сышліся і танцавалі да самай раніцы, а пасля справу парашылі. А пасля, праз дзень, Пятро Кроер тайна прыскакаў сюды на кані. Тут было ўжо ўсё падрыхтаванае. Былі падрыхтаваны два манахі, якія і абвянчалі Кроера і Клементіну. А пасля Клементіна выклікала да сябе свайго ўпраўляючага і дала загад, каб той аддаў ёй усе грошы, якія ў яго налічваліся. Той ні аб чым не падазраючы выдаў Клементіне грошы, і Клементіна разам з Пятром адправіліся ў шлюбнае падарожжа. Карацей, зніклі ў невядомым накірунку. Белой ночью бегут олени, и синеют сплошные льды, а на 10-й параллели в это время цветут сады. А нам не страшен ни вал 9, ни холод вечной мерзлоты, ведь мы ребята 70-й широты. Ведь мы ребята 70-й широты.
І вось калі Любамірскі прыехаў у Дуброўна, вярнуўся ў палац, і яму аб усім гэтым распавялі, то ён, кажуць, не сказаў ані слова, а моўчкі павячэраў і лёг спаць. А вось ноччу у Дуброўне загарэўся старажытны кляштар бернардынцаў і згарэў увесь з усёю кляштарнаю маёмасцю. Выратаваць удалося толькі адзін касцёл, а раніцай у Дняпры вылавілі 2 тапельцаў і апазналі ў іх 2 манахаў. Аднаго манаха — гэта той, хто вянчаў маладых, а другі манах, які быў у іх за сведку. А астатнія манахі-бернардынцы разбегліся па навакольных кляштарах. І вось людзі ўсе пачалі казаць, што гэта ўсё было зроблена па загадзе Ксаверія Любамірскага. І гэтая чутка дайшла аж да самога рускага цара Паўла I. І сюды была назначаная камісія судовая, а ўзначаліў гэту камісію такі генерал Пасек. Ну, кажуць, яны прыехалі да Любамірскага, той іх вельмі добра сустрэў, папілі там гарбаткі, і Любамірскі запрасіў Пасека пагуляць з ім у карты на грошы. Ну, і расказваюць, што недзе тыдзень тут вялося следства, а Пасек з Любамірскім увесь час гуляў у карты. І выйграў Любамірска, говорить, не одну капу грошай. І прыехаўшы ў Петербург, ён Паўлу I далажыў, што, значыцца, кляштар драўляны згарэў па нясцярожным абыходжанню з агнём. А монахі патапіліся ў Дняпры, таму што ноччу лавілі з лодкі рыбу. І на ўсё воля Божая, а вось злачынства ніякага там не адбылося. І вось, каб неяк загладзіць сваю віну перад касцёлам, Ксаверій Любамірскі на старым тым месцы, дзе быў кляштар, які згарэў, ён распачаў будаўніцтва цаглянага, новага, вось гэтага, у такім пераходным стылі ад барока да класіцызму.